амністыя рэабілітавалі, паехалі обратно ў Беларусь, там некі бізнес зрабілі, НГОшкі зрабілі, потым обратно нейкія рэпрэсіі, опять обратно ў Европу, ў Польшу. У мяне такія вочы, я сяжу, слухаю, думаю, боже милы, я ж это все пропустила, я нічога это не разумею. І нават калі я там з кімсьці размаўляла, мне там сябры з кімсьці знаёмілі, яны казалі: "О, бульбашка или хахалушка", типа того. Я кажу: "А вы тут все такие прям москалі". Сутыкнулася з чалавекам таким сталага ўзросту, амерыканец, ён са мной стаў размаўляць на беларускай мове. Я кажу: "А як так?" Ён кажа: "А я і не свіш ваш знаю", кажа, ведаю ўсё. Я, кажа, вывучаю вымираючыя мовы. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а госцяй маёй, з якой мы будзем шукаць і фармуляваць нацыянальную ідэю, стане спікерка каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава. Прывітанне, Анжэліка. Прывітанне, Зміцер. Ну, гэта зараз-то я звяртаюся як спікерка каардынацыйнай рады, а мы пазнаёміліся ў 2020 годзе. Тады яшчэ вось акурат такі, як толькі пачаліся гэтыя пратэсты, жнівень, здаецца, ці можа быць нават раней, жнівень. Анжэліка прыехала да нас у студыю ў Мінск са словамі, што вы ўсё расказваеце пра тое, як тут у сталіцы ці ў буйных гарадах, а вот што адбываецца у нас у рэгіёне, а яна прыехала з Нясвіжу. Вы мало рассказываете, давайте я вам расскажу. І такая вось сядзела перада мной напалоханая дзяўчына, але вельмі рашучая, якая хацела данесці сваю праўду з рэгіёнаў. Анжелька, а вот па сённяшнім досведзе не шкадуеш, што тады увязалася ва ўсе гэтыя движы, працэсы? Жыла бы спакойна, працавала на Кока-коле, ну ці якой-нибудь іншай кампаніі, карпорацыі, якого-нибудь Машэнскага, можа быць. І ўсё было бы у тебя добра на радзіме, там бярозкі, азёры. А як можна было зрабіць інакш? У той перыяд я была ў дэкрэтным адпачынку. Я была ў сваёй матулі у горадзе Нясвіжы, сапраўды тады лета, добра, там ягадкі, дзеткі, газон. Але калі пачаліся вось гэтыя затрыманні яшчэ ў чэргах, калі збіраліся подпісы за кандыдатаў, я проста не магла глядзець на гэты гвалт, які адбываўся. Я чытала ўсе навасныя ленты. Я разумела, што проста пабачыўшы ўжо свет, цывілізаваны свет, я разумела, што беларусы, яны проста вартыя лепшыя. Яны не могуць вось такое трываць, калі проста людзей, як нейкіх сабак, збіваюць палкамі і заганяюць за краты. Для мяне гэта быў нейкі вось для чалавека, які, як зараз модна казаць, неафіты, якія там асоба не цікавіліся палітыкай, ну толькі ў межах сваёй нейкай там прафесійнай кампетэнцыі, як высокі менеджер, трэба было там чытаць Тутбай і Белту, так, каб быць у курсе таго, што там адбываецца, у тым ліку там у эканамічным сектары, рэальным сектары, ці у эканоміцы і ў рэальным сектары эканоміцы. А тут вось такія падзеі і, ну, па-першае, канешне ж, першыя такія званочкі пачаліся падчас ковід. І я бачыла, як працуюць нашы ўрачы, як яны ездзяць у Мінск за свае грошы, пакупаюць там гэтыя пальчаткі, нейкія сродкі аховы, так, і ну, просто было больно на гэта ўсё глядзець. Я не магла аставацца ў баку. Я такі чалавек. Мяне моя старэйшая дачка неяк намалявала, яна вельмі добра малюе, і тут взяла нейкі аркуш паперы і намалявала мяне з мячом у руцэ, на кані, конь стаіць на драконе, а той дракон яшчэ на адным драконе. Кажа: "Мама, это ты". Таму што, ну, я не магу інакш.
Просто як можна было рэагаваць інакш? Я паехала галасаваць вось пасля таго, як я вось была ў дэкрэтным адпачынку, потым я думаю, вось зараз я паеду прагаласую, потым уже там застануся, бо мне дзіця старэйшае павінна ісці у другі клас. Ну і я такая з добрым настроем, з белай бранзалеткай гэтай іду ў нашу эту школу, дзе вучыцца маё старэйшае дзіця з калясачкай чырвона-белый. Гляжу на тое, што стаіць назіральнік на табурэцы, яго нават не пускаюць у гэты пакой, дзе ідзе галасаванне. Для мяне, як для чалавека, які першы раз гэтым сутыкнуўся, гэта быў некі, па-першае, такі новы досвед, а па-другое, шок культурны, скажам. Тыя людзі, якія дагэтуль удзельнічалі, якія разумелі, як яно бывае, як бываюць там вось гэта падтасоўка выбараў, фальсіфікацыя, потым людзі выходзяць, іх збіваюць. Я гэтага да той пары як бы не бачыла. Я займалася сям'ёй, дзяцьмі, кар'ерай і шчыра кажу, што мяне гэта неяк вось, можа сёння мяне там папракаюць некаторыя там теж з партый, такія людзі паважаныя, змагары са стажам. Змагары са стажам, так кажуць, што вось як так вы неафіты, там нічога нічым не цікавіліся, а вось вы павыходзілі, чаго вы тады павыходзілі, вы зараз нічога не разумееце, у нас нічога не пытаецеся, а нешта стараецеся самі зрабіць. Дык вы у нас запытайце. Я кажу, а чаму гэта моя віна, што я нічога не ведала? Тады дзе ж вы былі? Чаму я пра вас нічога не ведала? Дзе вы былі да 20-го года? Неяк, трэба было, можа быць, пашумець, больш неяк інтэнсіўна гэта ўсё расказаць, таму што, мне было увогуле не да гэтага. Мне па-іншаму там выхоўвалі. Чакай, табе было не да гэтага? Ці яны слаба шумелі? Бо я ўжо чуў гэта гісторыю, я ўжо расказваў я не адзін раз, калі мы с Александром Помидоровым разам былі на такой музычна-літаратурнай сустрэчы у Штутгарце. Я там про нацыянальную ідэю разважаў, Помидоров свае песні выконваў, і я кажу, калі ўсё ж это было побач з вами. І музыка наша, і гісторыя, і філасофія, і літаратура, і тэатры. Все было побач з вами. Чаго до 20-го года вы гэта ўсё не бачылі? А хто сказаў, што гэтага не бачылі? А на што не, чакай, ведаеш, што мне паднялась там жанчына і сказала, а гэта ваша віна. Вы ціха нам пра гэта гаварылі. У тебе таксама ціха пра гэта? У Нясвіжы гэта было голасна. Я маю на увазе папярэднікаў, там вось старая апазіцыя ціха гаварыла, і поэтому вы не чулі. Так, папярэднікі, старая апазіцыя, я хочу сказаць, што гаварыла ціха. Я гэтага не чула, і маё асяроддзе гэтага не чула, і ўсе ўспрымалі некаторых там як нейкіх фрыкаў, насамрэч. Кажу, як ёсць. А можа быць, вам было добра, і поэтому вы не хацелі чуць? І было і добра, і не хацелі чуць. Мы не разумелі нават праблемы, якая існуе. Я кажу шчыра. Я, можа, зараз сабе не ў плюс, я, можа, павінна зараз сказаць, як палітык, які зараз ужо там нейкую пасаду займае. Мы зараз не з палітыкам гаворым, а з чалавекам. Я, можа, зараз павінна сказаць, што так, я заўсёды гэтым цікавілася, там, ці чытала там беларускія апозіцыйныя нейкія там артыкулы пад коўдрай. Нет, гэтага не было. Я займалася сваім там уласным прыватным жыццём, будавала хату і ніколі не збіралася з'язджаць з Беларусі. У мяне ўсё было, як бы, як кажуць, на мазі. Так? І калі казаць пра культурніцкі кампанент, то для мяне Нясвіж гэта мой Парыж. Я там выросла, як тая прынцэса. У мяне дзед быў дырэктарам санаторыя Нясвіж, які быў у замку нясвіжскім. Я там аблазіла ўсё, ад падзямелля да часавой гэтай башанкі. У любую там дзірку улезла, ведаю кожны пень у сваім парку. Я адкрывала першыя музы Нясвіжа, калісьці там з Фінбергам. Была малая 6 гадоў. Потым была там некая... нагода, по-моему, 10 год, як адбываліся музы, і мусіць, я таксама была запрошаная, каб там адкрываць. Гэта ўсё было каля мяне. Я выхоўвалася сярод гэтых карцін радзівілаўскіх, так, вось у гэтай гісторыі. Я вучылася ў беларускай Нясвіжскай гімназіі. У нас прадметы былі на беларускай мове. Я чытала вершы на беларускай мове, пісала сама, дагэтуль нешта памятаю.
моя першая Біблія была на беларускай мове, такая, ведаеш, з карцінкамі, галубенькая вокладка, і моя бабуля, якая каталічка, яка полька, вось яна мне яе падрала, она была на беларускай мове. І неяк у мяне нават не ўзнікала пытання аб тым, што нехта мне нешта забараняе. Нормально я карысталася беларускай мовай, мне былі беларускія падручнікі, я удзельнічала ў культурніцкіх мерапрыемствах. Я не разумела, чаму ўсе шумяць увогуле, бо я не цікавілася, можа, нейкімі такімі больш палітычнымі момантамі. Усяго астатняга беларускасці мне ў нясвіжы рэальна хапала. Разумееш? Ну, але, скажем, што ўсё ж таки... Не, давай трошку по-іншаму. Як прадстаўніца, ну, на той момант карпорацыі буйной, ну, ты працавала, ну, я не ведаю, будешь называть, не будешь, ну, или, скажем, у буйной карпорацыі на досыць высокай пасадзе працавала. Першае пытанне. Табе не падаецца вот сённяшняга досведу, што сістэму, якую пабудаваў Лукашенко, это такая карпорацыя под яго? Чаму не? Так. І вельмі паспяховая карпорацыя такая вертыкальная, з вертыкальшчынай, дзе ёсць кумаўство, па-першае, свае. Так, гэта і вось тое, што ён робіць зараз, так, ось калі ён заігрывае з рэгіянальнымі ўладамі, кажа, што мы вам дадзім больш абавязкаў, але таксама і больш паўнамоцтваў, гэта таксама вось пашырэнне сваёй гэтай сеткі карпорацыі, это філіалы, гэта самыя блізкія, якія прайшлі з ім праз вось гэтую турбулентнасць з 20-го года. Я гэта бачу так. Таму што у Лукашэнкі у сістэме няма нейкіх выпадковых людзей, наколькі я зараз магу гэта бачыць. Тады мне здавалася, ну, я была маладая, я працавала ў карпорацыі, я прыйшла сама, мяне ніхто туды не парэкамендаваў нічога, сама праз рэзюмэ, і я гэтым вельмі заўсёды ганарылася. І мне здавалася, што так ва ўсім свеце. Мне здавалася, што так і ў дзяржаўных установах. Але гэта далёка не так. Да Кока-колы, да таго, як прыйсці туды працаваць пасля вось таго, як я скончыла вуз, я яшчэ пару месяцаў папрацавала, мяне па блату на першы малочны завод парэкамендавалі, бо там трэба было ведаць англійскую мову ввогуле не па спецыяльнасці, я піаршчык па спецыяльнасці, факультэт міжкультурнай камунікацыі ІНЯЗа, спецыяльнасць піар, сувязі з грамадскасцю, і я просто прыйшла туды, паглядзела на гэта ўсё, і праз месяц я звольнілася. Я кажу, мне ўсё равно, што я скончыла бюджэт, я сама пераразмяркуюся, у нас было свабоднае размеркаванне для бюджэтнікаў з гэтага факультэта міжкультурнай камунікацыі. Вось, і я там апрацавала, я паглядзела, што там рука руку мое, што там як бы людзі просто адзін аднаго ведаюць, калі ты там дружыш з начальствам, то у цябе лепшы стул і стол, а там калі ты там ніадкуль прыйшоў, то цябе ні за кого там і не лічаць, як бы, ну, і ты не можаш там адкрыць рот нават, некую ідэю толкнуць. Я на гэта ўсё паглядзела, но я так подумала, добра, гэта можа такі адзінкавы выпадак, потым я попала ў нармальную карпорацыю, ну, мусіць так усюль, а там это нейкае выключэнне. Не, я потым, як сутыкалася з людзьмі, якія працавалі на дзяржаўных прадпрыемствах, таксама, ну, ведаеш, я, можа быць, ідэалізавала тады жыццё, можа быць, у мяне былі ружовыя акуляры на мне. Мне здавалася, што свет, які я так люблю, ён весь такі адкрыты, усе такія добрыя, як я ўсіх люблю, так і на мяне так все глядзяць. Але насамрэч не. І слухай, і не толькі у дзяржаўных установах, усюль ёсць. Гэта чалавечыя адносіны, гэта зайздрасць дзесьці, гэта дзесьці ідуць па галовах. І я думаю, што сістэма кіравання, яна вельмі падобная і ў карпорацыях, і ў дзяржаўным кіраванні. І тут толькі я б сказала, што ёсць розніца, ці гэта нейкая вертыкальная мадэль, ці гэта больш гарызантальная ці матрычная, як ось у міжнародных карпорацыях. Але ніхто не выключае вось гэты фактар, калі чалавек ўсё ж такі утрымліваецца ва ўладзе, ці доўга там кіруе адным прадпрыемствам, ён сябе лічыць ужо уласнікам. Нават калі яго нанялі там
на некаторы тэрмін, і ён там прасядзеў там 20-30 гадоў за гэтым сталом, ён лічыць, што ён сапраўды лічыць, ён гэта верыць, што ніхто лепш, чым ён, вось гэта ўсё не зробіць. Плюс гэты весь багаж таго, што накапілася ўсіх гэтых сувязяў, нейкіх дзел, дзелішак і ўсяго астатняга. Мне здаецца, што гэта вось так і адбываецца. Ну вось я акурат таки да гэтага і вёў, што калі Лукашенко лічыць, што гэта у нас тут ружовыя акуляры, мы там говорим про Рэспубліку Беларусь, про права народа, про выбары, про змяняльнасць улады і гэтак далей. А калі ён перакананы, што ён пабудаваў карпорацыю, сістэму пад сябе, ёсць карпорацыя, он Маск пабудаваў карпорацыю, ён яе стварыў, ён яе узначальвае, як-то Маска возьмуць і там нейкімі выбарамі здымуць з пасады. Так і Лукашенко так падыходзіць. Это мы тут думаем что-то, а тут как бы рэаліі такія. Маск бізнесовец, які насамрэч стварыў усё сваім розумам і пабудаваў сваю імперыю менавіта на тым, што ён зарабіў. Лукашенко ўсё ж таки гэта, будзем казаць, палітык, да, які ўсё гэта, вось сваю гэту імперыю пабудаваў не на грошах, так, не на тым, што ён там нешта на вытворстве ці там на нечым яшчэ, але на сіле. Сіла. Гэта, зразумела, што ў яго заўсёды была за ім вось гэтая сіла менавіта там міліцыя, так, там вайсковыя і так далей, але яшчэ і Крэмль. Не трэба забывацца на тое, што ён вельмі добра ўмеў так паміж захадам і ўсходам балансаваць, і калі трэба было, умеў дамаўляцца з Крамлём. На гэтым пабудаваная яго вось гэтая карпорацыя. То есть ёсць, кажуць, большой брат, які заўсёды можа на пэўных умовах, як бы так сказаць, даць крэдіт на тое, каб ён заставаўся там. Я просто ведаю аб тым, што калі, напрыклад, у нейкай міжнароднай карпорацыі ёсць нейкая краіна з не вельмі такімі добрымі умовамі спрыяльнымі палітычнымі, дзе можа тая ці іншая карпорацыя рабіць свой бізнес, то вельмі рэдка такое адбываецца, што выканаўчым дырэктарам становіцца экспат. Становіцца свой, як бы, але заўсёды хочацца мець там свайго чалавека, які добра разумее абстаноўку, які як бы не будзе там за твоей спіной нешта рабіць, але ён будзе весці карпаратыўную палітыку такую, якая патрэбная табе. Таму вось гэтая паралель зараз, якую ты правёў з карпорацыі, вось дзяржаўным кіраваннем і карпарацыйным кіраваннем, канешне, там ёсць свае, кажуць, асобенасці, так, але вельмі падобна. У тым ліку у вось гэтых адносінах, калі ёсць вялікая карпорацыя, галоўны офіс, а вось тыя краіны, якія мусяць прыносіць дывіденды альбо там выгаду, то яны будуць рабіць так, як выгадна менавіта вось цэнтральнаму офісу. Мне здаецца так. Жаліка, і ўсё ж таки я вярнуся да 20-го года, ці можа быць нават трошачку раней, тое, што абурыла цябе. Ну вот чалавек мае добрую працу, і сам, і там, і муж таксама добра зарабляў, дзеці, сям'я, ўсё ў парадку, в шакаладзе, як ты сама сказала. І раптам у вас ёсць незадаволенасць дзеяннямі рэжыма і асабіста Лукашэнкі падчас першай хвалі ковіду. Потым вас, я так разумею, там нешта там абурыла, яшчэ падняла, але калі б, скажем, ён павёў сябе па-іншаму ў 20-м годзе, у 19-м годзе, потым у 20-м годзе, калі б не намаляваў сабе там гэтыя 86, а паставіў бы умоўныя 57, то і ўвогуле как бы мог троху мяняцца. То есть вас бы гэта задаволіла, тых людзей, якія вот как бы да гэтага у прынцыпе нормально суіснавалі с рэжымам, жылі сваім жыццём, там рэжым недзе жыў сваім жыццём, как бы адзін аднаго не чапалі, дзеца асабліва не перасекаліся, і добра. Вас бы гэта задаволіла ці не? То есть ці
зачым вы шлі? Вам трэба быў Лукашенко 2.0 такі апгрейджаны, такі IT Лукашенко, вот не гэты ўжо стары дзед, который там на трактары ад ковіда хаваецца з гарэлкай і лазней, а вот ужо, ну как бы больш такі сучасны, ну хай сабе і Лукашенко, хай сабе і аўтарытарны, але вот как бы вот такое вот. Шчыра так. Шчыра так. Я памятаю свае думкі, я памятаю, як я размаўляла там са сваёй бабуляй, якая супер я бацька. Так, і я кажу, скажы мне, кажу, ну навошта ён сабе намаляваў гэтыя лічбы? Па-першае, навошта ён так абражае людзей, кажа, нечага паміраць, таму што не трэба было хадзіць без маскі. Паглядзі, кажу, у нас просто павыміралі, павыкасіла нашых лекараў у бальніцы. Настаўнікаў, людзей блізкіх, якія, ну, проста яны з сабою пахвярвалі падчас ковіда. Потым, ну, як так можна? Проста ў наглую. Гэта нейкі рэкет. Гэтых кандыдатаў проста заламываць, не даваць ім сказаць слова, закідваць за краты. Я ж дагэтуль з гэтым не сталкивалася, яшчэ раз кажу. І, ну, калі гэта бачыш, то думаеш, мне тады былі такія думкі, можа, у яго нехта там у адміністрацыі нейкі здратнік ёсць, які спецыяльна гэта ўсё яму прынёс. Цар хороший, бояры плохие. Ну, принес нейкую соцопрос. О, Александр Григорьевич, за вас 120% все вас любят и все с ума сходят от вас. А тут так бац, тут нейкія непонятныя змагары вышлі, вось яны это. А насамрэч, калі былі такія настроі дрэнныя там і таксама рабіліся ж нейкія соцопросы і так далей, то было ж бачна ж, які яго рэйтынг. Яму мусіць, яны просто, можа, не данеслі гэтыя сведкі, так? Можа, нейкія даныя. Можа, ён просто не, як бы у мяне это не укладвалася ў маёй галаве. Я кажу, можа, калі б ён сябе па-іншаму павёў падчас ковіда, можа, калі б ён не збіваў так людзей, не паліваў іх з гэтых вадамётаў, можа, калі б тая ж Наталья Эйсмонт, калі яна заяўляла, што ў нас вельмі круты дыктатар, мы зараз будзем будаваць бренд, і яна б з гэтым стала працаваць, я кажу, як піаршчык, і сказала б, да, быць дыктатарам гэта круто, і мы тут адрозніваемся ад Еўропы, у нас будзе іншая, напрыклад, там стратэгія барацьбы з ковідам там і так далей. Хто ведае? І калі б ён там сабе намаляваў не гэта 90% так у наглую і пашоў сам сябе інагураваў, а там, ну не ведаю, там 60. Не выйшлі б людзі. Ці ён, ці яго гэтае атачэнне. І вось яны былі самі каталізатарамі гэтай рэвалюцыі. І я тады памятаю проста думкі гэтых людзей, такіх самых неафітаў, як і я. Ты так кажаш, як быццам бы, як ты магла на гэта ўсё пагадзіцца? Гэта была сітуатыўная такая рэакцыя. І я ж не ведала, што мы з'язджаем не на 2-3 месяцы. Я думала, мы з'язджаем на 2-3 месяцы. У мяне не было ніякай ні еўрапейскай візы. Я ніколі не рабіла сабе карту паляка ў жыцці. Я аб'ездзіла ўвесь свет, але будавала дом сабе пад Мінскам. Я нікуды не збіралася з'язджаць. Это якім трэба быць, выжыць з розуму, каб падацца ў гэта ўсё і просто разумець, што ты страціш усю маёмасць. Я ж не ведала, як яно бывае. Это потым я сюды прыехала, і мне там расказваюць такія, як такая ж старая пазіцыя, так, там, типа, там, таго ж Алеся Зарымбюка, ці яшчэ кагось там, што, ці там, Валер Мацкевіч, о, ты што, не ведаеш? Былі, ўсё па спіралі, ўсё гэта ў нас было, выбары, пратэсты. І 96-й год, так, і 2006 год. Амністыя рэабілітавалі, паехалі обратно ў Беларусь, там некі бізнес зрабілі, НГОшкі зрабілі, потым обратно некие репрессии, опять обратно у Европу, у Польшу. У меня такие воши, я сижу, слухаю, думаю, боже милый, я же это все пропустила, я ничего это не разумею. И вот за гэтыя 3 гады я просто, як бы сказать, у сябе увабрала такі масіў гэтай інфармацыі аб тым, як гэта было. І, але нават калі б я гэта ведала, як яно было, я б усё роўна выйшла, таму што у любым выпадку такой масавасці не было яшчэ ні разу. Такой волны не было, як у 20-м годзе. І там каталізатарамі спрацавала. І вось і гэтыя адносіны падчас ковіда. І вось такі некі бандыцкі падыход да разгону там тых жа кандыдатаў, прэтэндэнтаў. І вось гэта, як бы гэта, і то, што ён намаляваў сабе такую лічбу, таксама. Всё гэта спрацавала як каталізатар. І выйшла столькі народу, і ты тады выходзіш на вуліцу, разумееш, нас многа. І мы зараз, ось все, мы зараз змяцем, я тады
приехала з Мінскам і значит, я была на марше 16-го, потым я там пахадзіла на гэтыя акцыі з белымі кветкамі з дзяўчынамі, мы стаялі там з каляскай, як бы ўсё казалася, ну ўсё клас, мірна, у нас все прыгожа, стаім з кветкамі, што тут можа яшчэ адбыцца. Пад вечар ужо ўсе пачыналі я на Зубры там жыла, пачыналіся стральба і так далей. І мне мой тады ўжо, зараз ужо былы муж кажа, слухай, есть ты у Нясвіж, сядзі там, бо я ведаю, што ты зараз пойдзеш на барыкады. Бо ён бачыў, як я на 16. Я ні разу не опусціла рукі, ішла з плакатам, там уже дервянелі, уже там балелі, але я ішла з плакатам только суд, только трибунал. Вось, прайшла ўвесь гэты шлях. І калі усе пачалі разыходзіцца каля дом правительства, я кажу, слухайце, а куды ўсе разыходзяцца? Нічого не разумею. Кажу, а як же тут, дайте хто-нибудь рупор, давайте тут застанемся, можа, якія палаткі паставім. Каб ты разумеў, я нават не разумела, што раней таксама былі спробы нейкіх там гэтых намётавых гарадкоў, там это просто, што мне прыйшло ў галаву. Кажу, зараз тут сядзем і будзем сядзець. Всё. І ён бачыць, які ў мяне запал, імпэт, што я такая, як бы, іду на барыкады, як тая свабода, яшчэ плаце такое самае, як у той свабода, ідущая на барыкады, толькі нірваная. І ён кажа, все, езжаю ў Нясвіж, там сядзеў мама, я прыязджаю ў Нясвіж, а інтэрнэт ж дрэнна працаваў. Я не ведала, што у нас там не свіжа. Прыязджаю, а там сваіх пабілі. Надзелі маскі, прыехалі. Людзі на плошчы стаяць, просто стаяць, нічога не робяць. Дзеці малююць крэйдай на асфальце. Прыехалі, ўсіх пазаламілі, па башке надавалі і адправілі ў падвал. Я кажу, вы что, здурнели? Ну ладно, у Мінску там непонятно хто, што, з якога района прыехалі, там, понятно, міліцыя побіла пратэстантаў, не, пратэстунуў. А тут свае, ўсе адзін аднаго ведаюць, раслі ж разам. Я думаю, не, ну вось тут я ўвогуле не буду это все цярпець. Узяла здаравенны флаг, які заўсёды, яны ж не былі раней, як бы экстрэмісткімі. Можна было карыстацца гэтымі флагамі, і у мяне быў флаг, не буду казаць у каго з маіх родственнікаў. Так. У шуфлядцы быў. Не, быў вывешаны, нармальна. І я яго взяла, пайшла на плошчу, і я з такім шчырым сэрцам думала, што я кажу зараз правду, і што так яно і будзе. Стаю каля дома райисполкома і кажу у мікрафон, кажу, вы не перажываеце ўвогуле, там стаялі працоўнікі цукровага камбіната, я кажу, вы ж бачыце, што гэта апошнія патугі гэтага НКВД. Так? Я кажу, ну, інакш быць не можа. Я кажу, вы не бачылі, это было 17 жніўня, я кажу, вы не бачылі, як учора мы ішлі, якой калонай, як гэта было прыгожа, колькі людзей, мы ўсе аб'яднаныя, вось гэта прям такое было это адчуванне нацыянальнай, вось гэта нацыянальнага адзінства, нейкага руха. І такая была, гонар быў такі за гэта ўсё. А тут прыехала, яны ўсе стаяць, нейкія такія несчасныя на плошчы, вызываюць гэтага нашага мэра, каб ён там адказаў на пытанні, ён баіцца выйсці, тут нейкая міліцыя стаіць. І я подумала, що я кажу, слухайте, давайте приходить сюди тады кожны дзень, каб ён нам просто выйшаў і расказаў то, што мы яго хочам запытацца. Потому што як ён там нам забяспечвае тут бяспеку, калі прыехалі і ні з таго, ні з сяго на вачах у дзяцей малых пабілі іх бацькоў і забралі кудысьці. Ну, як бы, это ненармальна. Ладно, яшчэ там Мінск. А тут малы горад. Ну, і так я і просто наіўная, я ніколі не ведала, што за гэта там насамрэч могуць некую там адміністрацівку нават нарысаваць за то, што я ўзяла гэтыя флажкі і паехала з сяброўкамі катацца па парку. Мне ўпаялі арганізацыю несанкцыянаванага марша. Я кажу, калі я буду ёгай занимацца на бело-чырвона-белым коврыку там у парке, у меня таксама это адзіночны пікет будзе, ці што? Я кажу, я павінна гэта з ісполкомам, што ли, нашым ўсё абмяркоўваць, як я гэта буду рабіць. Ну і не хавалася, ні твар не хавала, нічога. Мне здавалася, што вось, гэта хутка скончыцца, што зараз мы ўсе сядзем тут за стол перамоваў, скажам нават дзякуй табе, Лукашенко, за добрыя дарогі, за там агракомплексы, якія б там не былі, за
нацбібліятэку, кому она падабаецца, там за гэтыя нейкія там корты хакейныя. Все, клас, дзякуй, а далей мы маладыя, вось мы тут паездзілі, мы ўсё ведаем, мы ўсё клас, мы зараз зробім так, як вось мы лічым, што это будзе прыгожа, так? І будзе дабрабыт у нашых людзей. Як бы, ну так не сталася. І было такое некае расчараванне, і я просто не разумела, што рабіць, і думаю, ну ладно. Приехали там некие следаки, забрали мои паперы з Несвіжскага РУВД, РУС, так, і мне тады патэлефанавалі, сказалі, што слухай, Анжеліка, табе мусіць трэба з'язджаць, таму што, ну на што табе, у цябе дзеці, тут будзеш сядзець яшчэ, кажа, перакантуйся ты ў Киеве пару месяцаў. Ну, я дзяцей, па некія пару шмотак там на чужой машыне тады з супругам паехалі ў Кіеў, знялі там сабе кватэру на месяц, потым на 2, а ён же айцішнік, кажа, слухай, у меня ўсе сябры паехалі ў Польшчу, паехалі, кажа, ну, у Европах там пажывем пакуль што. Не ўсе нават валізы распаковывалі. Я кажу, і такі, як бы я нават, разумееш, калі б я разумела, што я еду ўжо ў Польшчу на стала, я б, мусіць, адразу паехала б у Варшаву. Там все магчымасці, добрая школа, там туды-сюды. А тут я думаю, дзе перакантавацца? І я пішу, просто думаю, у Тэлеграме знаходжу беларусы у Польшчы. І пішу, людзі, скажыце, калі ласка, дзе лепш за ўсё зараз у гэты ковід з 2 дзяцьмі, мовы не ведаем, перакантавацца там так, каб было добра там не сацыялізавацца. Мне адказвае адразу ў лічку актывістка з Беластока, кажа, а прыязджаю ў Беласток. Я думаю, а у меня карані беластокскія, ну, поеду туды. Все, і мы зрабілі візу вось так хутка эту БПХ, ну, сапраўдны ж праграміст, все, поехали, все это было на удаленцы, можно было працаваць з дому, працавалі там, жылі, і я так подумала, думаю, ай, на всякий выпадак зраблю-ка я сабе, у меня ж караней, зраблю-ка я сабе ПМЖ, каб уже не было праблем з документами, каб все прасцей, там, это банкаўскі рахунак і так далей. Ну, і добра, што зрабіла, і правы адразу змяніла, тыя беларускія, яна уже на польскія. Як у воду глядзела, але і тады я яшчэ заўсёды думала, што вось-вось я вярнуся дадому. І вось-вось мы ўсё это, і ўсё гэта скончыцца. А потым пасадзілі самалёт, тут Пратасевіч, тут такія навіны, што як бы тут агрэсія паўнамаштабная на Украіну. Калі я пачула гэтыя навіны, што Расія вось так уварвалася ва Ўкраіну яшчэ з тэрыторыі Беларусі, я ад сябе нават не чакала такога. Я вельмі эмацыйна устойлівы чалавек у плане негатыўных эмоцый. Я вельмі шмат скачу, радуюся, усіх абдымаю, усіх люблю, некая вся такая паскакуха. Калі касаецца там некая негатыва, мяне вельмі цяжка вывесці сябе. Я не злуюся там, не плачу. А тут я ляжала пластом 2 дня і плакала. Я не магла зразумець, як такое можа быць. У мяне сябры і ва Ўкраіне, і ў Расіі. У мяне радня напалову там з Беларусі, з Украіны, з Польшчы, а ёсць і радня з Расіі. Як такое магло быць? І памятаю, што на Новы год неяк сидзелі выходзілі на лесвічную эту клетку, там у Беластоке, ну, надол схадзілі, каб пакурыць падчас там Новага года, і мае суседзі, вельмі добрыя такія палякі, бізнесовыя, такія класныя, просто працуюць вось у рэальным сектары, там у вытворчасці, кажуць, слухай, як ты думаеш, будзе вайна? Я стою такая довольная, у меня тут Новый год, у меня тут скоро режим рухне, такая с папироской, такая, тут гости. Я кажу, какая война? Вы что? Какая может быть война? Як може Росія напасти на Україну? Ви що? Такого бути не може. Як і ти, солдати не пойдуть на їх. Такого бути не може. Я кажу, поглядиш буде. Я кажу, ну, добре, а як почнеться така заваруха? Кажу, ти, ось ти поляк. Пойдеш? Куди? На який бок? Він каже, я не буду казаць тыя словы мацерныя, якімі ён сказаў, але ён сказаў, што я не буду ваяваць ні з беларусамі, ні з украінцамі, ні з расіянамі. Кажа, я тут у Беластоку, і у меня і там могілкі, і там сябры. І кажа, і мне гэтая вайна не патрэбная. І калі вайна пачалася, мы з ім сустрэліся,
Я кажу, слухай, что ты собираешься рабіць? Ну, кажа, калі будзе некая заваруха, я собираю свое семейство, и мы летим у Штаты. Все. Мы просто не будем этим заниматься. Вось такія, вось гэта тое, што думалі і думаюць людзі. І зараз там на Беласточыне яны ўсе такія больш толерантныя і да нас, беларусаў, яны там все напалову беларусы, там украінцы і расіяне, насамрэч. І я, насамрэч, заўсёды казала, што я люблю людзей. Людзей. Я ніколі не глядзела на гэтую палітыку, можа быць, да, моя віна, што наша віна нашага пакалення, што мы не так цікавіліся. Але яшчэ раз скажу, што вось гэтай беларускасці, мовы, песен, некага фальклору, мне гэтага хапала. У жыцці маім все добра складвалася. Тое, што адбылося ў 20-м годзе, мне здавалася, што гэта на пару месяцаў. Ну, там максімум на год. Так не адбылося. Але калі я ўжо паклала ахвяравала на гэтую рэвалюцыю. Тое, што так даўно не бачыла сваіх родных. Можа, ўжо не ўбачу там бабулю. Да хрен з ней з гэтай маёмасцю. Таксама маёмасці некаторай пазбавілася. Гэта такая справа нажыўная. Але спыняцца вось у гэтых абставінах, гэта ўвогуле не ў маёй натуры. Я сабе вельмі добра разумею, што пакуль у мяне зараз ёсць моя такая сацыяльная, можна сказаць, праца, так, вось каардынацыйная рада і адказнасць перад людзьмі, я не магу зрабіць так, як некаторыя дэлегаты. Сказаць, не, все, выбачайце, нешта мне тут не падабаецца, у вас нейкі бардак, не хочу, не буду, все, падняць рукі, топнуць ногой, я девочка. Я так не магу зрабіць. Па-першае, як на мяне паглядзяць калегі. Яны скажуць, што, ну, здалася, ну, які ты пасля гэтага менеджер. Як паглядзяць людзі, беларусы, тыя самыя мае несвежання, так, якія таксама ў гэтых чатах там са мною разам варыліся, перажывалі, пісалі доўгі час, і, ну, і што гэта будзе. Па-трэцяе, я ўжо тут добра ўладкаваная. Я разумею, што ў бытавым плане у мяне ўсё добра, дзеці вучацца, я сама зарабляю, і тое, што я магу рабіць, я буду рабіць. І нават тое, што рэжым робіць, яно мяне яшчэ больш падсцёгівае да таго, каб я яшчэ больш гэта рабіла. Я маю на ўвазе тое, што калі мы пачалі балатавацца ў каардынацыйную раду, нават яшчэ толькі сфармавалі нашу фракцыю, там было нашмат больш чалавек, чым 28, якія ўвайшлі, атрымалі мандат. Маю кватэру арыштавалі. А я была проста ў кандыдатах, нават не спікеркай. І я, калі дазналася, што маю квартирантку выгналі і кватэру арыштавалі, я прыйшла да Павла Павловича і сказала, все, я точно, я уже з вами, кажу, і як што, то я пайду на галаву сакратарыята. Я не збіралася быць спікеркай. Але мяне проста фракцыя абрала, такі быў давер, і, у першую чаргу, конечно ж, Павел Павлович, это яго давер, все ж таки, будем шчырымі, за ім ішлі у гэтай фракцыі, она так і называецца каманда Латушкі Рух за свабоду, але я спадзяюся, што ён і фракцыя, і ўвогуле дэлегаты не расчараваныя, і я зраблю ўсё магчымае, каб яны не былі расчараваныя да канца гэтага мандата, да канца дзеяння каардынацыйнай рады 3-го склікання. Я кажу, не ў маю смену. Слухай, от мне цікава, калі ўсё ж такі, от ты кажаш про тое, што вот усе разам там былі ў 20-м годзе, такая салідарнасць, агульная падтрымка. Уяві сабе, што от рэжым бы ў той момант рухнуў. І што далей? Я што пытаюся? То есть я хадзіў таксама сярод людзей. Я не кажу, што это было масава, але я чуў такія словы: стаяць людзі пад чырвона-белым сцягам, я да іх звяртаюся, там вот з чаго вы хочаце дасягнуць, і я чую: мы супраць Лукашэнкі, но мы за Путіна, мы за Россию. Я падыходжу до другого пад чырвона-белым сцягам, задаю яму такое ж пытанне і чую: я против Лукашэнкі, но не лезьте ко мне со сваім беларускім языком. І вот, я разумею, супраць Лукашэнкі, вот завалілі Лукашэнку.
А далей што вот з пункту гледжання нацыянальнага будаўніцтва дзяржаўнага? Ведаеш, нацыя, яна, ў прынцыпе, можа быць і не маналітная. Гэта можа быць палітычны саюз. І гэта мы бачым у розных краінах, так? Палітычны саюз, які аб'ядноўвае грамадзян дзяржавы незалежна ад іх там этнічнасці ці палітычных поглядаў, ці рэлігійных і так далей. І гэта той феномен, які я бачу ў Беларусі. Я заўсёды ганарылася тым, што у нас ніколі нельга было пачуць абраз у бок нейкіх этнічных меншасцяў. Я, калі была маладая, там 16-17 год, то прыязджала ў Маскву да сваіх сяброў. Ну, там у нас родственники жили. Я приезжала, там станция метро Менделеевская, Новослободская, як бы не самый центр, але люди там, як бы, такие москвичи, именно, не понаехавшие. Вот. И в этих таких, вроде как, приличных таких этих районах я вельми часто сутыкалася з тым, что ладно там... Ну, як бы не ладнае, усе людзі для мяне роўныя. Ну, вельмі часта я чула, там чурка, яшчэ там на некага, там, разумееш, то есть, ну, там людзі такія, яны адносіліся да іншых так, як быццам яны сябе ставяць вышэй за іншых. І нават калі я там з кімсьці размаўляла, мне там сябры з кімсьці знаёмілі, яны казалі, бульбашка или хахалушка, типа того. Я кажу, а вы тут все такія прям москалі. Ну, мы як бы жартавалі паміж сабой, кажа, да, мы праклятущие москвичі, а вы там бульбашы і это. Ну, і як бы все сябравалі, ўсё было клас, але я заўсёды бачыла там, і нават зараз у Польшчы бачу, што ўсё ж такі ёсць іншае стаўленне да прадстаўнікоў іншых там народнасцей ці этнасаў. У Беларусі такога не было ніколі, я не бачыла. Ніколі, ні ў Нясвіжы, ні ў сталіцы. Ні ў якіх іншых. Да, і гэта то, што нас аб'ядноўвае. Да, я з табой пагаджуся. Па нацыянальнай прыкмеце можа быць і не было. Ну, часам, можа быць, там здаралася рэдка, але я не буду казаць пра Нясвіж. Можа быць, гэта нейкая такая анамальная зона, дзе якой не пашчасціла нам усім жыць, але ў пераважнай большасці, усёй астатняй Беларусі. Ведаеш, якое нецярплівасць было? Ты што, колхозан? На своем мове этой говорить. Говори на нормальном языке. Что вы тут понацепляли на себе этих вот бел-червоно-белых этих вот чего? Змагары, свядомые, маргиналы. А где это было? У Мінску гэтага было паўно. Паўсюль у астатніх гарадах гэтага было паўно. Ёсць вот это вот свядомые, есть нормальные белорусы, которые ни с этой мовой не носятся, ни со стягами, ни с историей, ни всем, а живут своим нормальным житем. Правда, непонятно, кто они. Может, ну, конечно, белорусы, да, но может они русские со знаком качества, может они тутейшие, а может еще кто. В принципе, нам без разницы. Слухай, я не ведаю, у нас з магарамі там і як ты кажаш, свядомымі называлі насамрэч як абразу, так, абразу для тых, хто ну, насамрэч вельмі такі, я б сказала, маргінальны у іх быў як бы лад жыцця. І вельмі шмат гэта было людзей, якія там, напрыклад, выпівалі там і так далей. То есть, ну, сацыяльна небяспечныя, можам так сказаць, так? Але я ніколі ў Нясвіжы не сутыкалася з тым, што кагосьці абражалі за беларускую мову. Не было такога. У Мінску... Я ж кажу, можа, у Нясвіжам вам пашчасціла. У Мінску, я табе скажу, калі я паступіла, можа, гэта маё пакаленне такое нармальнае, не веду, з нармальным стаўленнем. У Ін'язе, калі вучылася, было модна размаўляць на беларускай мове. Ужо было модна. Гэта быў 2005-2010 годы. У мяне у Кока-Коле некалькі чалавек просто на чыстай беларускай мове размаўлялі людзі з 3 высшымі там абразаваннямі, якія добра валодалі нямецкай, беларускай, рускай, ангельскай і польскай мовамі. То есть это былі людзі, гэта было модна, і я з гэтым просто не сутыкалася ў сваім жыцці. Можа быць, мне просто так пашчасціла, мне было такое асяроддзе. Я заўсёды казала, што беларуская мова, яна вось у нас ще ў Ін'язе нас учылі, што другая ў свеце па мілагучнасці была пасля італьянскай. Некі быў там конкурс, і я заўсёды гэтым ганарылася. Я здавала
цэнтралізаванае тэставанне менавіта па беларускай мове, мне было 96%. І першыя свае калыханкі я пела сваім дзецям, калі яны нараджаліся, пела на беларускай мове, і яны пад іх засыпалі, не пад расійскія, хаця я з усёй павагай стаўлюся таксама і да расійскага фальклора. Выбачайце, я люблю рускія рамансы, можете што хацеце за мной рабіць, але я чалавек творчы, я люблю вось народная там творчасць і не толькі народную, я люблю і літаратуру, таму гэта з мяне ніяк не выбіць, я люблю і беларускую мову, і рускую выкарыстоўваю заўсёды. Не хачу, каб беларусаў нехта там гнабіў за выкарыстанне рускай мовы. Гэта я лічу недобры знак увогуле. Я лічу, што калі мы кажам пра нацыянальнае аб'яднанне і пра нашу вось гэту, як ты кажаш, нацыянальную ідэю, гэта трэба шукаць тое, што нас аб'ядноўвае, а не раз'яднае. Разумееш, калі прыязджаеш у нейкую там краіну, дзе размаўляюць там на некалькіх мовах, там не тую ж Галандзію, так, ты ж не будзеш там глядзець неяк дзіўна на чалавека, які там размаўляе там па-нямецку, а другі па-французску, як бы яны ж не будуць за гэта біцца. Я разумею, што тут такі маральны выбар, ці ты там ідзеш у рускі свет зараз, ці ты там з Еўропай. А чаму мы павінны рабіць гэты выбар? Мы беларусы, мы адна свая адзіная нацыя. Мне здаецца, тое, што нас аб'ядноўвае, гэта менавіта гэты кляновы лісток, зямля сама. Я не ведаю чалавека, мала ведаю такіх людзей, якія б так моцна любілі менавіта вось гэту сваю зямлю, як я. Настолькі я яе люблю і хацела там жыць. Сама сабе выбірала гэты участачак зямлі, сама малявала сабе гэты план дома, аддавала інжынерам. Настолькі вось ганарылася заўсёды сваім нясвіжам. Памятаю, калі паехала ў Амерыку, першы раз была яшчэ студэнткай Work and Travel USA, працавала там у рэстаране афіцыянткай, і шмат з кім давадзілася размаўляць, таму што такі курортны горад маленькі, куды прыязджалі людзі такія сярэдняга дастатку, можа там ніжэй сярэдняга, маленькі горад Wildwood, Нью-Джерсі. І прыязджалі людзі такія сямейныя, 3, 4, 7 дзяцей, так добра, нармальна было, ідуць там у аднолькавых гэтых маечках. І размаўляла, і заўсёды казала, я з Беларусі, дзе это там, я з Нясвіжу. Які ў мне быў гонар, як мне было прыемна, калі я сутыкнулася з чалавекам такім сталага ўзросту, амерыканец, ён са мной стаў размаўляць на беларускай мове. Я кажу, а як так? Ён кажа, я і Нясвіж ваш знаю, кажа, ведаю ўсё. Я, кажа, вывучаю выміраючыя мовы. І мяне аж заняло, думаю, як так выміраючыя? Кажу, нас размаўляюць. Кажу, у меня была школа на беларускай мове, я вам зараз тут вершы, там, песні, што хочаш, магу на беларускай мове. Ён кажа, ўсё ж такі у вас гэта не так папулярна, на жаль, і я лічу, што можа быць, у гэтым таксама і віна тых, хто хацеў бы прадвігаць гэтую беларушчыну вось падчас гэтых там да 20-го года, але, можа быць, быў заняты іншымі справамі. Мне здаецца, што, я кажу як піаршчык, што беларускую мову можна было зрабіць моднай. Можна было зрабіць прыцягальнай, нейкай сексі, каб гэта было класна. Вось зараз Na'vi Band, так, яны ж з'явіліся там каля 17-го года, так. І гэта было модна, вось у мой час, калі я была маладая яшчэ тады, так. Але гэтага не было, калі я паступіла ў ІНЯС, вось там 5-10 год, гэтага не было. Ці гэта было андэграунд такое больш. Это было больш такое субкультура. Але каб гэта было масава, я разумею, што нас там давілі, што школы пераносілі на рускую мову. Разумею гэта ўсё. Але калі нешта зрабіць модным, стылёвым і моладзевым, то моладзь заўсёды знойдзе лазейкі. Заўсёды знойдзе лазейкі, як у гэта, як бы, да гэтага прыяднацца. Разумееш? І мяне вось такая... Справа не ў тым, што беларусам гэта не патрэбная. Справа ў дрэнным піяры і падыходзе.
у тых умовах, якія склаліся, у тых умовах, што дзяржаўная палітыка рэжыму Лукашэнкі была на вось гэта двуязычие, так, двумоўе, то, канешне ж, у гэтых умовах мне здаецца, што павінен быў быць які-небудзь вельмі таленавіты піаршчык, які б гэта вось узняў наверх. Я да гэтай пары слухаю песняроў і Мулявіна. Гэта такі класны, на мой погляд, рок, фольк-рок дзесьці, так. Я просто, ось, ты ж чуў, што я на форуме праспявала слуцкія ткачыхі, а я насамрэч еду кудысьці, напрыклад, у аўтамабілі і на ўсю катушку ару там «Мой родны кут» ці «Ты мне вясною прыснілася». Таму што гэта класна, яны ездзілі з канцэртамі ў Амерыку, па Еўропе, і ў іх былі нацыянальныя касцюмы. Між іншым, там былі людзі, якія ўвогуле мелі рускае грамадзянства, але спявалі на беларускай мове, тому што яны былі беларусы душой. Гэта душа, яна павінна быць беларуская. І неважна, на якой ты мове размаўляеш. Ты нясеш у свет беларускасць і кажаш, мы вось з гэтай часціны свету, мы, у нас такія тэхналогіі, у нас такая прыгожая мова другая па мілагучнасці, у нас там, не ведаю, нормальная, кстати, там, не знаю, там, бесплатная медицина, там меняют зараз органы. Калісьці гэта было таксама, мы казалі аб гэтым, тая ж самая Кока-кола прывозіла амерыканскага прафесара, які бесплатна праводзіў аперацыі на сэрцы ў малых дзяцей і прынёс туды школу дзецкай хірургіі, кардыяхірургіі. І гэтым можна было ганарыцца. Гэта тое, аб чым я казала, калі прыязджала ўжо, будучы гэтым менеджерам па іншых краінах. Бо это такі Беларусь, ну там як бы што там, і прыязджаеш у Італію, Беларусь. Я кажу, а у нас тут і такі экалагічны праект, а у нас там ельня, а у нас мы строим стрит-воркаут пляцоўкі для заняткаў спортам на улицах, а у нас там то это. І калі вось гэта ёсць гонар, калі ты не паліваеш сваю краіну, а пытаешься нешта знайсці добрае, і пры гэтым вось гэта так паказваеш, што іншым хочацца далучыцца да гэтага. Не негатыў. Мне здаецца, у гэтым была памылка таксама шмат у чым апазіцыі, што вельмі шмат было негатыва, а трэба было укладвацца ў пазітыў і паказваць, што з намі быць класна, з намі быць модна, экалагічна, перспектыўна, з намі, за намі, не ведаю, самыя дэмакратычныя каштоўнасці ў самым лепшым сэнсе гэтага слова. Гэта правы чалавека, гэта падтрымка, там, не ведаю, жанчын, так, лідарства жанчын і так далей. Калі б гэта было вось так, менавіта ў такім кантэксце пазітыўным, то мне здаецца, што у нас увогуле так бы склалася, што нават пры там тым жа Лукашэнцы з'явілася б зусім іншае пакаленне палітыкаў каля яго, якія б у той самы момант таго ж 20-го года маглі б устаць і сказаць: выбачайце, але мы ўжо не з вами, таму што мы вось там. Таму што вось там перспектыва, вось там круто. Але мне здаецца, што вось нам не хапіла тады гэтай пазітыўнай павесткі. І сёння нам яе не хапае. Не хапае пазітыўнага парадку дня, не хапае візіі новай Беларусі. Людзі нашыя напалоханыя, яны думаюць: о, Лукашенко нам забяспечыў расійскі газ, энерганасіцелі, у нас дешевое все, вот поглядите, там Прибалтика загибается, у іх все дорого, і яны не бачаць, што мы ім можам прапанаваць. Ні ў плане дабрабыту, так, бяспекі гэтай, ні ў плане бяспекі вайсковай, так, ну, з мілітарі, яны не ведаюць, чаго чакаць, яны ўвогуле не ведаюць, што такое НАТО. Все думаюць, што гэта там нейкі звер страшны, які там сядзіць і збіраецца напасці, бо гэтаму нават нідзе не вучылі, не казалі аб гэтым і так далей. Я нікога не хачу абвінавачваць, ні старую апазіцыю ні ў якім разе. Там былі вялікія героі. Здаецца, у іх былі, напэўна, вельмі малыя рэсурсы чалавечыя, фінансавыя, каб зрабіць больш папулярнай там саму беларускасць, беларускую мову, унесці пазітыўную павестку, можа быць, нейкіх спецыялістаў такіх знайсці, якія б менавіта вось працавалі, як мы зараз кажам, над рэформамі для новай Беларусі, так? Каб прапаноўваць нешта добрае.
і каб тое самае атачэнне Лукашэнкі у пэўны момант аддзялілася ад яго, і мы б тады сёння не думалі над расколам эліт. Яна праскалолася самым нармальным і натуральным чынам падчас вось гэтага моманта, калі гэта было патрэбна. Але тады адкалоліся толькі самыя смелыя, самыя рамантычныя, дзерзкія, якія пайшлі на барыкады, думаючы, што за імі пойдуць яшчэ мільёны там і іншыя там са сваіх пасад сыдуць, але не сышлі. І я думаю, што гэта не толькі там мая віна ці яшчэ кагосьці, гэта ўвогуле такая склалася гістарычная парадыгма. І сёння мы яе разграбаем. Слухай, давай, можа быць, паціху набліжаючыся да завяршэння. Як ты думаеш, калі вось уявім сабе сітуацыю, муры рухнулі, рэжым рухнуў, у нас ёсць магчымасць вярнуцца, і вось мы такія тут, пажыўшы за мяжой, пафармуляваўшы тут нацыянальных ідэй, вось мы з табой тут, ведаеш, наперадзе гэтага цягніка перамогі, пра які нам шмат любіў расказваць Сергей Чалаў у свой час, зараз, праўда, не расказвае, разам бяжым такія, вось, глядзіце, беларусы, мы тут для вас, якую прыгожую нацыянальную ідэю разам сфармулявалі, а беларусы такія там, ну, якія там увесь гэты час былі. Говорюць, ведаеце што? Вот вы там их у сваіх Варшавах, Вільнях, там, Берлінах, там яшчэ дзе фармулявалі, давайте валіце туды. І там са сваімі ідэямі, што хочаце, то і рабіце. І са сваімі праграмамі, якія вы тут панапісывалі, і са сваім бачаннем, а мы самі. Вы нас ужо не разумееце, вы адарваліся, мы тут змяніліся ў свой бок, вы ў свой бок, мы розныя. І поэтому не надо нам навязывать. Як думаешь? Так можа быць, калі мы зараз будзем недастаткова разумныя, каб пачынаць гэты нацыянальны дыялог не вось так, як ты кажаш, рухнулі муры і з нагі мы зайшлі і такія, о, у нас ёсць класны план. Не, мне здаецца, што гэта трэба рабіць паступова. Трэба ўжо зараз паказваць гэтую візію новай Беларусі, паказваць яе моладзі ў Беларусі, як бы не было цяжка. Зараз няма гэтых каналаў камунікацыі, няма ні НДА, ніякай інфраструктуры. Але калі мы будзем працаваць над тым, каб беларусы, і як бы вельмі важна, каб гэта была моладзь, мелі магчымасць прыязджаць у Еўропу, калі яны будуць нас чуць, бачыць і разумець, што ў нас падыходы грунтоўныя, калі мы не проста так тут нешта разважаем, а насамрэч выбудоўваем інстытуты, што мы практыкуем вось гэтую дэмакратыю, якая насамрэч трымаецца менавіта на павазе да чалавека, правоў чалавека і вершавенстве права, тады ўсё ж такі мне здаецца, што ў нас ёсць шанец на тое, каб атрымаўся такі нацыянальны дыялог і нас зразумелі і прынялі, і мы зразумелі і прынялі некаторыя рэчы. Калі мы хочам жыць разам, то мы не павінны казаць, што толькі на нашым баку правата, так? І мы павінны слухаць адзін аднаго. Дыялог гэта не толькі слухаць, але і слышаць, як кажуць, так? Мне здаецца, што ў нас ёсць усе шансы на тое, што мы сядзем і дагаварымся. Беларус з беларусам дагаворыцца. Калі не будзе вось гэтай там такіх, скажам, тых людзей, якія сёння ўплываюць на тое, што іншыя проста баяцца, то у нас ёсць усе шансы на тое, каб жыць разам, рабіць нашу справу разам, жыць сваім розумам, па сваіх законах, не абавязкова там вельмі быць там разам, там, не ведаю, там, раздзяляць нейкія эканамічныя там прасторы ці палітычныя нейкія погляды там іншых краін, неважна, гэта будзе захад ці ўсход, мець свой розум. Але выбіраць тое, што лепш для нашай краіны, для нашых людзей, без усякіх перагібаў. Я думаю, што нашыя людзі, яны вельмі такія руплівыя, разумныя, разважлівыя. І гэта не трэба казаць, што там беларусы нейкія там тармаза, яны там доўга нешта думаюць. Не, гэта наадварот. Вельмі добрая рыса
і мы павінны з гэтым працаваць, гэта улічваць і ўсё ж таки спадзявацца на самае лепшае. Я упэўненая, што яшчэ будзем мы у сваіх родных гарадах, будзем мы мець магчымасць уплываць на ход палітыкі і гісторыі ў Беларусі. І здавацца я не збіраюся, менавіта я кажу пра сябе, і падабаецца мне гэты выраз не ў маю смену. Здавацца мы не будзем. Але дзяржаўная мова, якая і колькі? Дзяржаўная мова павінна быць наша беларуская, але без прыцяснення расійскай мовы, мне здаецца так. Адна дзяржаўная мова. Калі мы хочам ўсё ж такі, каб наша мова, а это вельмі важна, ўсё ж такі мова вызначае нацыю, мне здаецца, што мова павінна быць дзяржаўная наша беларуская, але да гэтага трэба прыходзіць паступова. Нельга прыйсці і сказаць, што ўсё, зараз мы тут это запрещаем, гэта вельмі шмат адштурхне людзей. Гэта трэба рабіць паціху. Паглядзіце, як гэта рабіў рэжым. Ён ж не просто так взяў і адмяніў там беларускую мову. Паціху гэта ўсё ўводзілі. І тыя падручнікі, і ўсё астатняе. Гэта такая, як кажуць, паўзучая рэч. І тут таксама, чаму б не, таксама трэба выкарыстоўваць гэтую ж самую тэхналогію. Яна вельмі эфектыўная, таму што дзеці растуць, пакаленні. Тут, не мне табе гэта расказваць. Здаецца, што такія рэчы лепш рабіць не гвалтоўна. Палітычны лад у новай Беларусі. Гэта што? Прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, монархія? Парламенцкая рэспубліка. Я выступаю за парламенцкую рэспубліку. У роў паміж Расіяй і Беларусю запускаем каго? Алігатараў ці бегемотаў, ці піраній? Слухай, хай там будуць хоць хто, хоць алігатары, хоць бабры, але каб былі нармальныя масты, каб людзі маглі ездзіць адзін да аднаго ў госці. І не было ніякай вайны больш. Ніколі. Каб нашыя людзі маглі ездзіць адзін да аднаго ў госці, на свае могілкі, і каб ніхто больш ніколі ў гэтым жыцці не ведаў ні мы, ні нашыя дзеці гэтай вайны паміж братэрскімі народамі. Тут згодны. Але вот ідэя з бабрамі, яна добра, там што калі што, якая пагроза, каб яны маглі сваі-то падгрызці і масты заваліць. Нацыянальная ідэя ад Анжэлікі Мельнікавай гучыць як? Нас аб'ядноўвае наша зямля. Мы будзем разам і заўсёды зможам дамовіцца адно з адным. Галоўнае – гэта мір, гэта жыць сваім розумам, не глядзець на іншых, а глядзець на тое, каб было добра нам, як народу, нацыі. Гэта наша бяспека, нашыя дзеці і нашая будучыня. Жыць сваім розумам на сваёй зямлі. Такая вось канцэнтравана ад мяне нацыянальная ідэя, якая належыць Анжэлікі Мельнікавай, а вось гэтая цішотка таксама цяпер будзе належыць Анжэліцы Мельнікавай у якасці падарунка і удзячнасці ад Еўрарадыё, праграмы Ідэя Х і мяне асабіста. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь, слухайце, глядзіце, падпісывайцеся і жывіце сваім розумам, пажадана на сваёй зямлі. Жыве вечна. Дзякуй.